Добрый дзень, хлопчыкі і дзяўчынкі. Прывітанне, шаноўныя дарослыя. Прывітанне ўсім, хто любіць казку, і ўсім, хто шануе і паважае родную беларускую мову. Сёння з вами зноў я, бабуля Параска, і новая для вас беларуская народная казка. А называецца яна «Чаму барсук і лісіца ў норах жывуць». Ці ведалі вы пра гэта, дзеткі? Калі не, то паслухайце, калі ласка, казку. Некалі, кажуць, звяры і жывёлы не мелі хвастоў. Адзін толькі звярэны цар, леў, быў з хвастом. Дрэнна жылося звярам без хвастоў. Зімой яшчэ так-сяк, а прыйдзе лета, ратунку няма ад мух ды мошак. Чым іх адганяць? Хоць ты гвалт крычы, як яны дакучаюць. Дачуўся пра такую бяду цар і выдаў загад, каб усе звяры ішлі да яго хвасты сабе падбіраць. Памчаліся царскія ганцы ва ўсе канцы звяроў склікаць. Ляцяць, у трубы трубяць, у барабаны б'юць, нікому спаць не даюць. Убачылі ваўка, перадалі яму загад царскі. Убачылі быка, барсука, таксама паклікалі. Лісіцы, куніцы, зайку, ласю, дзіку, усім сказалі, што трэба. Застаўся адзін мядзведзь. Доўга ганцы шукалі яго, нарэшце знайшлі соннага ў бярлозе. Пабудзілі, раштуркалі і загадалі, каб па хвост спяшаўся. Ды калі гэта было, каб мядзведзь ды спяшаўся? Сунецца ён сабе памаленьку, кульгець, усё вакол разглядае, нюхам мёду шукае. Бачыць, дупло пчалінае на ліпе. Дарога да цара немалая, думае мядзведзь, трэба падсілкавацца. Залез мядзведзь на дрэва, а там поўнае дупло мёду. Замармытаў ён ад радасці, ды пачаў дупло выдзіраць, мёд выграбаць, за абедзве шчакі ўплятаць. Наеўся, паглядзеў на сябе, аж усё футра ў мёд ды ў парахню выпацкана. Як жа, думае, у такой вопратцы на царскія вочы паказвацца? Пайшоў мядзведзь на рэчку, памыў футра і прылёг на ўзгорку сушыцца. А сонейка так цёпла прыпякло, што мішка не агледзеўся, як соладка захроп. Тым часам пачалі збірацца да цара звяры. Першай прыбегла лісіца, паглядзела, аж перад царскім палацам цэлая куча хвастоў. І доўгія, і кароткія, і голыя, і пушыстыя. Пакланілася лісіца цару і кажа: «Яснавяльможны цар, я першая адгукнулася на твой загад. Дазволь мне за гэта выбраць хвост, які я пажадаю». Цару ўсё роўна, які хвост даць лісіцы. «Добра, — кажа леў, — выбірай сабе хвост па густу». Растрыбушыла хітрая лісіца кучу хвастоў, выбрала самы прыгожы, доўгі, пушысты, ды памчалася назад, пакуль цар не перадумаў. За лісіцаю прыскакала вавёрка, таксама выбрала сабе прыгожы хвост, хоць і меншы, як у лісіцы. За ёй куніца, і яна з добрым хвастом назад пабегла. Лось выбраў сабе доўгі хвост з густою мяцёлкаю на канцы, каб было чым ад агваднёў ды сляпнёў бараніцца. Барсук ухапіў хвост шырокі і тоўсты. Конь узяў хвост з адной валасні, прычапіў, махнуў па правым боку, па левым. Ой, добра сячэ! Ой, цяпер усім мухам смерць! Іо! Заржаў ён ад радасці, ды сігануў на свой луг. Апошні прыбег зайка. Дзе ж ты быў?
кажа цар. Бачыш, у меня толькі один маленькі хвостик застаўся. Ой, хопіць мне і гэтага, зарадаваўся зайка. Даўжэйшы хвост цяжэйшы, а мне трэба быць лёгкаму, каб ад ваўка ды сабакі уцячы. Прычапіў зайка сабе хвосцік, куды трэба. Ой, падскочыў раз, другі і весела пабег да хаты. А звярыны цар, раздаўшы ўсе хвасты, пайшоў спаць. Толькі адвячоркам прачнуўся мядзведзь. Успомніў, што ён жа мусіў спяшацца да цара па хвост. Зірнуў, а тут і сонца за лес коціцца. Кінуўся ён з усіх ног наўгалоп. Бег, аж змакрэў небарака. Прыбягае да царскага палаца, а там ні хвастоў, ні звяроў. Што ж цяпер рабіць, думае мядзведзь. Усе будуць з хвастамі, адзін я без хваста. Завярнуўся мішка і патэпаў злосны ў свой лес. Ідзе, аж бачыць, на пні барсук пакручваецца, удалым сваім хвастом любуецца. Паслухай, барсук, кажа мядзведзь, навошта табе хвост? Аддай яго мне. Што ты, дзядзька мядзведзь, прыдумаў? Дзівіцца барсук. Хіба ж можна такі прыгожы хвост аддаць? А калі не дасі па-добраму, то я сілай возьму, буркнуў мядзведзь і палажыў сваю цяжкую лапу на барсука. Бедны барсук, не дам, крыкнуў барсук і рвануў з усяе сілы наўцёкі. Глядзіць мядзведзь, а ў яго лапе палоска барсуковай скуры засталася і канчур хваста. Адкінуў ён скуру прэч, а канчур хваста прычапіў сабе і пайшоў даядаць мёд. Барсук жа як бегчы, дык бегчы, ад страху месца сабе не знаходзіць. Дзе не схаваецца, усё яму здаецца, што вось-вось мядзведзь прыйдзе і рэштку хваста адбярэ. Выкапаў ён тады глыбокую нару у зямлі і стаў там жыць. Рана на спіне зажыла, але затое засталася цёмная палоска. Бяжыць аднойчы лісіца. Бачыць, нара, а ў ёй нехта храпе, як пшаніцу прадаўшы. Палезла ў нару, глядзіць, аж там барсук спіць. Што гэта ты, суседзя, наверсе табе, што ли, цесна, што ты пад зямлю схаваўся, дзівіцца лісіца. Але, лісічка, цесна, уздыхнуў барсук. Каб не трэба было яды шукаць, ды ўночы б не выходзіў бы я адгэтуль. І расказаў барсук лісіцы, чаму яму на зямлі жыць цесна. Падумала лісіца, калі мядзведзь на барсукоў хвост паквапіўся, то, можа, у 100 разоў лепшы. І пабегла шукаць схованкі ад мядзведзя. Прабегала ўсю ноч, нідзе схавацца не можа. Нарэшце, пад раніцу, выкапала нару, такую, як у барсука, залезла ў яе, накрылася сваім пушыстым хвастом і спакойна заснула. З таго часу барсук і лісіца жывуць у норах, а мядзведзь так і застаўся без добрага хваста. Ось тут і казцы нашай канец. А хто слухаў, канешне ж, малайчынка. Ну, ведаеце цяпер, дзеткі, як называецца дом, дзе жывуць барсук ды лісіца? Нора, правільна. А мядзведзь дзе жыве? Памятаеце? Калі не, дык падкажу. У бярлозе. У кожнага свой дом ёсць. Ну, а мы з вамі развітваемся. До наступных сустрэч. До новай казкі.